Ой, это болючая тема для мяне. У нас больш за людзі трусслівыя і страх пануе. І нам трэба было, вот што называецца, людзі на балоце хавацца, каб перажыць гэтую часіну. Змагацца будуць беларусы не за Лукашэнку, будуць за Беларусь. Спадар ігар сёння розныя ацэнкі тых падзеяў. Адны пішуць, што адбыўся фальстарт, што калі б дачакаліся перавыбараў Януковіча, то не было б ні вайны, ні было б страты Крыму. Другія лічаць, што не было іншага выйсця ва ўкраіны, каб адыходзіць ад Расіі і ўсё ж такі абіраць еўрапейскі кірунак развіцця. Вы шмат бываеце ва ўкраіне. Ваша ацэнка? Мая ацэнка грунтуецца на пэўных дакументах, якія прымаў беларускі камітэт салідарнасці з Украіны, таксама на тых размовах, аналітыкі, якую я ведаю па ўкраінскіх падзеях. І мне падаецца, што пэўная логіка развіцця гісторыі сучаснай Украіны, яна ішла так, як мусіць павінна была ісці. Проста ёсць моманты, калі людзі, якія прымалі рашэнне, ад якіх належаў лёс украінскага народа, неправільна зрабілі, так, недзе былі слабейшыя, чым патрэбна, чым былі выклікі гісторыі. Дзесьці, можа быць, неправільна паступілі, але ў цэлым такі мейнстрім, мне падаецца, натуральным. У тым ліку нават і электаральная перамога Зеленску. Ну, гэта мы ўжо да сённяшніх падзей пераходзім, але ўсё ж такі вернемся ў канец 13-га, пачатак 2014 года. Самыя гарачыя падзеі, Еўрамайдан так званы, развярнуўся менавіта пасля таго, як быў разагнаны намётавы лагер студэнтаў. У Беларусі ў 2006 годзе вы былі ў камандзе Аляксандра Казуліна, дзе ў нас нібыта падзеі да таго самага падыходзілі. Намётавы лагер на Кастрычніцкай плошчы, разгон. І потым у Мінску і ў Кіеве падзеі пайшлі проста ў радыкальна розных накірунках. Чаму так вы можаце ацэньваць і беларускія падзеі, і ўкраінскія? Што было ва ўкраіне і не было ў нас? Я зыходжу з таго, што як гісторык па першай адукацыі і выкладчык сацыяльна-палітычных дысцыплін, лічу, што трэба яшчэ ісці з таго, які менталітэт, такія нацыянальныя архетыпы ў нашых народаў, украінскага, беларускага. Ну, на жаль, можна фіксаваць тое, што большая частка пасіянарыяў за стагоддзі была знішчана ў беларусаў. І у нас больш за людзі такія трусслівыя і страх пануе. Параўнанне з тым народам казацкім, так, як яны спяваюць, казацкага роду, і больш вольныя людзі, больш ўсё ж такі паўдзённыя, тэмперамент. І адсюль энергетыка пратэсту, яна больш масавая, больш радыкальная і паслядоўная. Я памятаю ты намётавы лагер, я тады быў адвакатам, і мы з Алегам Волчыкам прывезлі, зрабіў памятку, як паводзіць сябе пры затрыманні. Якраз у эту ноч і затрымоўвалі, разагналі ты намётавы лагер. У Мінску. Ну, у Мінску, да. Значыць, прывёз памятку, як паводзіць сябе. Таму што я адчуваў, што вот зараз ужо будуць абвешчаны афіцыйныя вынікі, і гэты, як кажа наш галоўны чалавек, вакханалюе ту разгоне. Так? Але на самай справе это вялікая такая падзея, і, дарэчы, можа быць, эта плошча калісьці будзе насіць назву, як тады называлі плошча Каліноўскага. Менавіта Кастрычніцкую плошчу тады все удзельнікі гэтага намётавага лагеру называлі плошча Каліноўскага. І я думаю, мы дажывем да гэтага часу. Але ў Украіне якраз больш паслядоўна, што аранжавая памаранчавая рэвалюцыя, гэта вельмі важна, яна была перад якраз плошчай нашай 2006. Што Еўрамайдан? Але вось, вы ж бачыце, ва Ўкраіне няма расчаравання ў рэвалюцыях. Яны ўжо не адну перажылі, і ёсць незадаволеныя коштамі, цэнамі. І тым не менш, кожны раз яны ідуць, выходзяць, спрабуюць, потым там нешта падабаецца, нешта не падабаецца. А ў беларусаў чамусьці вось раз і назаўсёды адбылося расчараванне дэмакратыі. Ці гэта не так?
Ёсць нешта такое, можна казаць. Это, нехай, можа быць, даюць ацэнку сацыёлагі, палітолагі. На маё адчуванне, якраз гэты фенамен украінскага падыходу да рэвалюцыйнасці, ён якраз характэрны для людзей, для тых нацый, якія якраз больш смелыя, больш свабодалюбівыя, прычым стагоддзямі. Вось. У нас беларусам прыходзілася заўсёды хавацца, праз нас хадзілі войны, і нам трэба было, вот што называецца, людзі на балоце хавацца, каб перажыць эту часіну. Вось на нейкую выспу, на нейкую купу хаваліся, пряталіся ў лесе, партызанілі. А ў украінцаў это было вось больш як махноўшчына, калі людзі раз выходзілі і казалі: "Мы маем годнасць". І якраз рэвалюцыя годнасці это ключавы тэрмін. Вот, дарэчы, адзін з каардынатараў БКСУ Ігар Леднік разам з інстытутам вывучэння расійскай агрэсіі абвесцілі 21 лістапада якраз беларуска-украінскую кампанію "Мы маем годнасць". Гэта вельмі важна — мець годнасць, адчуваць адказнасць за сваіх дзяцей, за гісторыю Беларусі, што каб рухацца да дэмакратыі, да перамен. Таму я лічу, што украінцаў больш вот гэты такі ёсць такі больш падыход да таго, каб цярпець, бо гэта ідэалы для іх больш важныя. Перапахаванне Каліноўскага Кастуся і паўстанцаў у Вільні многія таксама назвалі днём беларускай годнасці. Столькі было бел-чырвона-белых сцягоў, столькі было беларусаў, што літоўцы былі проста ў шоку, гаражане, жыхары Вільнюса. Па вашых адчуваннях, гэта сапраўды дзень нейкі, з якога пачнецца такі новы адлік у самаадчуванні беларусаў? Ці ўсё ж такі мы перабольшваем? Я памятаю, што для мяне імя Кастуся Каліноўскага было ў канцы 80-х гадоў. Я тады быў гарадзенскім студэнтам. Это была вельмі важная постаць, нацыянальны герой, важнейшы. Адзін з у нашым пантэоне гэтых герояў нацыянальных, гэта адна з першых асобаў. І вельмі прыемна, што зараз людзі зноў вярнуліся да гэтага. Знайшлі парасткі праз паўтара стагоддзя. І, канешне, это аб'ядноўвае, гуртуе нас усіх. Як вы памятаеце, ён казаў з-пад шыбеніцы, што толькі тады беларускі народ будзе жыць добра, калі не будзе маскаля над ім. Гэта не маецца на ўвазе рускі народ, там ці нейкая негатыў. Гэта менавіта, каб не было ўлады над намі, каб была чужой незалежнасць. Так, не было чужой улады, быў ўрад для народа, яшчэ адзін з лозунгаў Каліноўскага, які вельмі, скажам так, гучыць па-сучаснаму. Таму я лічу так, для нашага гонару, годнасці, да нашай нацыянальнай ідэнтычнасці постаць Каліноўскага вельмі важная. Я, на жаль, не меў дзейснай візы, не быў у Вільні, але стрым Белсату глядзеў, Свабоду, Радыё Свабоды глядзеў, і маё сэрца білася якраз у Вільні. Мой дзед з-пад Вільні, духоўнай сталіцай Беларусі, я лічу Вільню. Для нас, беларусаў, Вільня – гэта вельмі важны горад. А ўявіце, каб не было перашкоду кшталту візы, і каб это быў выходны дзень, колькі беларусаў было там. Але у Лукашэнкі, у прадстаўнікоў улады, не было праблемаў з візамі. І тым не менш, яны не паехалі на перапахаванне. Адначасова, калі мы ўжо кажам пра Украіну, здавалася б мне, нашы ўлады, ну, павінны былі ўзяць урок, што гуртаванне нацыі — гэта вельмі важна. Вось герой, вакол якога можна гуртаваць беларускую нацыю, адказ беларускай улады — не. Што гэта азначае? Што урокі з украінскіх падзеяў мы не вывучылі, ці што нейкія іншыя прыярытэты, што няма такой мэты гуртавання беларускай нацыі, ці ёсць мэта гуртавання толькі вакол адной асобы — Аляксандра Лукашэнкі? Ой, это балючая тэма для мяне. Якраз у падэгідай беларускай нацыянальнай платформы форума Усходнего партнёрства меў кантакты з прадстаўнікамі Міністэрства замежных справ. Тады Лукашэнка выступіў у пэўнай прамове і сказаў, што трэба шукаць нацыянальную ідэю, што трэба шукаць свае карані, амаль што трэба даць Нобелеўскую прэмію, хто знойдзе эту нацыянальную ідэю. Так ее не трэба шукаць. Вось Каліноўскі шмат чаго ўжо сказаў. Нам это казалі людзі, якія ў нас паўставалі і стваралі Беларускую народную рэспубліку.
трэба любіць сваю гісторыю, любіць свой народ, а не ўладу. І я ўжо выказаўся публічна, што лічу адной з найвялікшых памылак Александра Лукашэнкі тое, што ён не быў там разам з прэзідэнтамі суседніх краін, што паехаў нейкі цьмяны віцэ-прэм'ер, і выступ якога закончыўся ганьбай, крыкамі ганьбы. Ну, выступіў ён не так, арцыбіскуп якраз Кандрушэвіч выступіў так, як патрэбна было і сказаць. Трошкі, канешне, у духоўнай парадыгме, але менавіта яго словы прыйшліся даспадобы, і это было ва ўнісон нашым адчуццю беларусаў, што ён сказаў пра Каліноўскаў, пра нацыянальны герой. Таму прабачце, пакуль Лукашэнка з 96 года як сказаў, што я буду паўсці на каленях у Расію. Вось якраз перад 8 снежня мы все баімся, што ён туды запаўзе. Але пасля ўкраінскіх падзеяў нават прадстаўнікі апазіцыі, вядомыя людзі, заслужаныя людзі, якія шмат што зрабілі дзеля беларускай ідэі, пачалі гаварыць, што пад пагрозай агрэсіі расійскай трэба гуртавацца вакол Лукашэнкі. Ён адзіны абаронца незалежнасці беларускай. Чаму так? Вось я ўсё спрабую зразумець, чаму такія высновы былі зроблены з украінскіх падзеяў. І як вы ставіцеся да такіх думак? Лукашэнкі галоўная асабістая ўлада. Усё, што супярэчыць гэтаму, хто сілай пагражае гэтаму асноўнаму пастулату, асноўнаму падыходу да ў яго палітычным жыцці, яго палітыцы, то супярэчыць якраз і супраць яго выступае. Таму, канешне, ён зрабіў пэўныя высновы за расійскай агрэсіі на Украіне. Лічу, што, канешне, падзеі з Крымам, з Донбасам, Луганскам, это, канешне, вельмі вялікі ўрок для ўсіх постсавецкіх кіраўнікоў рэспублік. Ну, пэўныя высновы гэта што? Што трэба дыстанцавацца ад Расіі, ці наадварот, не трэба сварыцца, нельга так радыкальна змяняць знешнюю палітыку, як гэта было зроблена ў Кіеве. Вы сказалі пэўныя высновы, якія высновы, вы бачыце? Высновы ў тым, што, канешне, ён зменшыў такую рыторыку прарасійскую, што ён пачаў мацаваць пэўныя структуры міністэрства абароны там і пэўныя яшчэ сілавыя службы, мацаваць сваю сістэму нацыянальнай бяспекі, это вельмі важна і правільна. У гэтым я лічу, ён зрабіў пэўныя правільныя крокі. Але для нас это як у час вялікай чыннай вайны, людзі ж не за Сталіна ішлі, а за Савецкі Саюз, за сваю радзіму, можа за сваю вёску. Так і тут, калі прыйдзецца абараняцца нам, як сам Лукашэнка казаў, што Чечня пакажацца летні дзіцячым садком, так, расіянам, калі яны пачнуць вайсковую агрэсію супраць Беларусі. Таму змагацца будуць беларусы не за Лукашэнку, будуць за Беларусь, за сваіх родных, за сям'ю, каб быць незалежнымі. Бо стагоддзямі беларусы хацелі і дамагаліся, каб у нас была свая вольная, незалежная дзяржава. І так проста аддаць там за газ, за нафту, яшчэ за нешта, ну, это не будзе такога. Нехай у Крамлі так і разумеюць. Ну што ж, дзякуй за размову. Чым адрозніваюцца Украіна і Беларусь? Адны скажуць, што ўладай, другія там коштамі, трэція надвор'ем, але на самой справе мы адрозніваемся тым, што ва Украіне вольнае паветра. Украінцы ім ужо дыхаюць, а мы пра яго толькі марым. Я Святлана Калінкіна, госцем размовы быў Ігар Рынкевіч, і сустракаемся на Белсаце.